Дзякуй вялікі за запрашэнне. Вітаю ўсіх. Мяне зовут Надзея Кандрусевіч-Шыдлоўская. Я сама перакладчыца са шведскай мовы. І 3 гады таму я заснавала выдавецтва, якое называецца «Коска», якое выдае дзіцячую літаратуру для дзяцей і падлеткаў у перакладзе на беларускую мову. У асноўным гэта шведскія кніжкі, якія папулярныя ў Швецыі, ва ўсім свеце. У мінулым годзе мы ўпершыню зрабілі кнігу ў перакладзе з нарвежскай мовы, а сёння я хочу расказаць вам кнігу, якую мы пераклалі з французскай мовы. І трошачкі такую гісторыю, як гэтай кнігі да мяне трапілі, чаму было важна іх выдаць, і чаму важна было асабіста мне, каб яны з'явіліся тут у Беларусі ў нашай прасторы. Некалькі гадоў таму я была на фестывалі дакументальнага кіно, дзе я пазнаёмілася з ірландскім рэжысёрам, пісьменнікам і паэтам, якога звалі Лоўрэнс Макеон. І ён праводзіў такі майстар-клас для жанчын па пісьменству. І вось там была такая невялікая група, і першае заданне было прэзентацыя, напісаць кароткі тэкст, прэзентаваць сябе. І ў асноўным большасць жанчын напісалі такія тэксты, дзе яны апісвалі сваю сям'ю, сваіх дзяцей, чым яны цікавяцца, у якую школу яны ходзяць, чым займаецца муж, чым пра бацькоў там нават пісалі. Але вельмі мала, амаль ніхто не напісаў пра сябе. Чым цікаўлюся я, што мне цікава, чым я займаюся і гэтак далей. Тады мяне гэта думка вельмі ўразіла. Я пачала пра гэта думаць і праз некалькі месяцаў падарунак атрымала кнігу ад Лоўрэнса з Ірландыі. Гэта была дзіцячая кніга на ангельскай мове, якая называлася «Дэкларацыя правоў дзяўчынак» і «Дэкларацыя правоў хлопчыкаў». Я прачытала гэтую кнігу і адразу ж зразумела, што ў кнізе не гаворыцца пра правы дзяцей у такім шырокім глобальным сэнсе, як мы ўсе гэта звычайна разумеем. Там не гаворыцца пра правы чалавека. Гэта кніга абсалютна трошачкі пра іншае. Пра што зараз я вам буду расказваць. Я пачала глядзець, дзе была выдадзеная кніга, і аказалася, што кніга па-ангельску, якую мне прыслаў Лоўрэнс, гэта пераклад на ангельскую мову, а арыгінальна кніга была выдадзеная ў Францыі. Я звязалася з выдавецтвам французскім, і аказалася, што гэта 4 кнігі. То бок, гэта асобныя кнігі: «Дэкларацыя правоў дзяўчынак», «Дэкларацыя правоў хлопчыкаў», і яшчэ ёсць «Дэкларацыя правоў татаў» і «Дэкларацыя правоў мам». І ў арыгінале на французскай мове гэта ўсё асобныя 4 кнігі. А брытанскае выдавецтва, якое рабіла кнігу пра правоў дзяўчынак і хлопчыкаў, яно проста зрабіла такую версію разам, двухбаковую кнігу. І 2 гады мы займаліся перакладам. Пераклала гэту кнігу з французскай мовы Алёна Трэцякова, перакладчыца, якая жыве ў Менску. Мы 2 гады рабілі макеты гэтых кніг, вельмі шмат там вы ўбачыце малюнкаў, якія рукапісныя, бо кніга падобная на комікс. Кнігу напісала французская пісьменніца Элізабет Брамі, якая нарадзілася ў 46-м годзе. І гэтая кніга перакладзена ўжо больш, чым на 30 розных моваў свету, і яе выкарыстоўваюць у школах, у розных бібліятэках, каб размаўляць з дзеткамі пра самыя важныя рэчы. Якая мяне ўразіла з семінара Лоўрэнса, на якім жанчыны апісвалі сваё асяроддзе, але не апісвалі сябе. Бо вельмі часта мы сустракаемся з рознымі стэрэатыпамі, рознымі падыходамі, якія нам транслююць, пачынаючы з самага маленькага ўзроста, у садочку, у школе, і потым, якія ідуць з намі праз усё нашае жыццё. І вельмі часта мы забываемся чуць саміх сябе, хто мы такія, задумвацца над гэтым пытаннем, што хачу я менавіта і кім ёсць я. Бо ўсе мы унікальныя, і нашы жаданні таксама унікальныя. І вось гэтыя кнігі гэта такі, на мой погляд, ідэальны спосаб пачаць гэтую размову з дзеткамі, хто мы ёсць такія, якія ёсць стэрэатыпы
якія нас акружаюць, і як мы можам іх неяк на іх глядзець з розных бакоў. Я зараз прапаную проста коротка прайсціся я зрабіла такую прэзентацыю развароту гэтых кніг, я аб'яднала дзяўчынак і хлопчыкаў, і потым мы перайдзем да мам і тат. І пасля, калі будуць нейкія пытанні, мы можам паразмаўляць, і я там яшчэ прынесла іншыя кнігі, якія выходзілі у выдавецтве «Коска», можам таксама паглядзець і абмеркаваць, калі будуць нейкія пытанні. Уся кніга будуецца на, як я ўжо сказала, на такіх стэрэатыпах ці ўяўленнях пра ролі дзяўчынак і хлопчыкаў у грамадстве. Першае, як мусіць паводзіць сябе дзяўчынка. Першае права. Дзяўчынкі, таксама як і хлопчыкі, маюць права нястрымна ды шумна сябе паводзіць, быць раскудлачанымі, падрапанымі і гэтак далей. Гэтаксама як і хлопчыкі, таксама як і дзяўчынкі, маюць права плакаць, ныць і быць суцешанымі і прылашчанымі. То бок, гэтыя правы пра тое, як мусіць паводзіць сябе традыцыйна дзяўчынкі і хлопчыкі, і ці могуць яны неяк па-іншаму праяўляць свае эмоцыі. Наступнае права. Дзяўчынкі маюць права знацца ў матэматыцы і не надта ў мове. Гэта нашы стэрэатыпы, што дзяўчынкі лепш разбіраюцца ў гуманітарных нейкіх сферах, а хлопчыкі больш накіроўваюцца ў тэхнічныя прадметы, і тут гэтыя правы нам дапамагаюць засяродзіцца на развіцці здольнасцяў. Калі, напрыклад, дзяўчынка хоча больш развівацца ў матэматыцы, мы не мусім яе спыняць і казаць, што прыслухоўвацца да нашых здольнасцяў. Так, кожны хлопчык мае права мець добрыя адзнакі па мове да літаратуры, не быць крутым у матэматыцы. Наступнае права будзе датычыцца знешняга выгляду, што дзяўчынка мае права насіць любыя красоўкі, курткі, камбінезоны, шорты, кепкі і гэтак далей. І тое ж самае, як і хлопчыкі, яны маюць права насіць любое адзенне, якое яны любяць, у тым ліку адзенне ружовага, жоўтага, фіялетавага і наогул любога іншага колеру. Вельмі важнае права, калі мы размаўляем з дзецьмі пра будучую прафесію, каб не дзяліць прафесіі на мужчынскія і жаночыя. Бо ўсе дзяўчынкі маюць права абіраць сабе тую прафесію, якая ім па душы, напрыклад, кіроўцы грузавіка, касманаўта, паліцыянта, суддзі, прэзідэнта дзяржавы, хірурга, дырэктаркі завода, скульптаркі і гэтак далей. І тое ж самае хлопчыкі, яны маюць права абіраць сабе тую прафесію, якая ім да душы. Выхавальніка ў дзіцячым садку, памочніка выхавальніка, настаўніка малодшых класаў, танцора, медбрата, акушэра, хатняга гаспадара і гэтак далей. У школе дзяўчынкі маюць права запісвацца ў любыя секцыі, якія ім падабаюцца: дзюдо, стральбы з лука, бокса, футбола, фехтавання і гэтак далей. Бо вельмі часта па змоўчанні дзяўчынкам прапаноўваюцца адны гурткі, а хлопчыкам прапаноўваюцца зусім іншыя гурткі. Права запісвацца, хлопчыкі маюць права запісвацца на заняткі балета, флейты ці арфы. І гэта як бы ў больш шырокім сэнсе таксама. Мы мусім прапаноўваць хлопчыкам тыя ж самыя гурткі і секцыі заняткі, як і дзяўчынкам. Дзяўчынкі маюць права не ўмець ні шыць, ні вязаць, ні прыбіраць. На уроках труда, калі ёсць у школе, дзяўчынкі маюць права пайсці займацца нейкімі сталярнымі рэчамі і гэтак далей. Калі хлопчыкі хочуць пайсці і спрабаваць нешта прыгатаваць, нейкія стравы, то таксама у ідэале не мусіць быць нейкіх абмежаванняў. Хлопчыкі маюць права не мець залатыя рукі, не ўмець забіваць цвікі, не любіць пэцкаць рукі алівай. Таксама права, якое тычыцца знешняга выгляду, якое ўжо было пра адзенне, зараз пра фрызуры, пра прычоскі, што ўсе дзяўчынкі маюць права насіць зусім кароткія прычоскі, фрызуры. І гэтаксама, як і хлопчыкі маюць права так насіць доўгія валасы, у тым ліку конскі хвост, косы, афрыканскія коскі ды іншае.
Вельмі важнае права, якое потым, калі дзяўчынка гадуецца з такой думкай, што яна мусіць быць прынцэсай штодня, то потым можа быць жыццё ператварыцца ў катастрофу, таму гэта такое важнае права. Кожная дзяўчынка мае права не быць штодня прынцэсай. І гэтаксама, як і хлопчык, мае права не быць кожны дзень супергероем. І другая кніга. Гэтых праў у кніжцы больш. Я потым запрашаю падысці пагартаць, каму цікава будзе гэтую кнігу. І дэкларацыя правоў мамаў і татаў, яны гэтаксама ўздымаюць пытанне нашага бачання роляў мамы і таты, якое перацякае плаўна з тых роляў дзяўчынак і хлопчыкаў, у якіх у гэтай парадыгме, якой мы гадаваліся. І тут таксама гэта такі повод паразмаўляць пра нейкія важныя тэмы з дзеткамі і таксама з іх бацькамі. На мінулым тыдні адна гімназія ў Бараўлянах, яны ўсяму класу проста замовілі там па 20 кніжак і рабілі такія цэлы тыдзень. Яны мне там, напрыклад, сёння яшчэ дасылалі некаторыя здымкі з гэтых урокаў. Яны рабілі, дзеці пісалі, прыдумлялі новыя правы сабе. Яны запрашалі сваіх бацькоў на адзін урок і таксама з бацькамі абмяркоўвалі, якія правы ў мамы і ў таты ёсць. Мамы таксама, як і таты, маюць права не быць ідэальнымі, не ведаць усё пра ўсё, памыляцца, нешта забываць, рабіць глупства і часам кідаць брыдкае слоўца. У іх няма звышздольнасцяў. Тое ж самае, як і таты, маюць права не быць ідэальнымі, не ведаць адказаў на ўсе пытанні, рабіць памылкі, нават у матэматыцы і ў дзяцінстве дрэнна вучыцца ў школе. З першага погляду гэтыя правы могуць здавацца вельмі смешнымі, але яны, я думаю, што вы разумееце, што вакол гэтага можна казаць пра нейкія вельмі важныя рэчы. Мамы, таксама як і таты, маюць права рабіць усё, рамантаваць ровар, насіць катлы, саджаць на гаршок, вадзіць на дзюдо. Гэтаксама, як і таты, маюць права рабіць усё, як і мамы, апрача выношвання родаў і кармлення дзіцяці грудзьмі, падымацца, калі малому трэба пасікаць, ці яму прысніўся кашмар, мяняць пялюшкі ці памперсы і гэтак далей. Права на асабістую прастору вельмі важна, пра што мы часта забываем. Кожная мама мае права, каб ёй далі спакойна пачытаць і схадзіць на шпацыр. Таксама мамы і таты маюць права быць змучанымі па вяртанні ўвечары дадому, не хацець ні гуляць, ні размаўляць, ні чытаць казку і гэтак далей. Гэта вельмі важнае права мамы і таты таксама, гэта больш пра маму было, права забараняць поркацца ў іхніх сумачках або ў потай заходзіць у іхні пакой, права на павагу да іх асабістага жыцця і асабістай прасторы. Гэта права, якое ў Беларусі пакуль яшчэ, я спадзяюся, мы будзем развівацца і ў гэтым кірунку, і кожны тата будзе хадзіць у дэкрэтны адпачынак ці ў нейкі кароткатэрміновы отпуск пасля народзінаў дзіцяці, каб дзяржава гарантавала яму гэта права і аплочвала, каб ён меў магчымасць, каб таты мелі магчымасць заставацца дома і гадаваць сваіх дзяцей. Гэта права мам цешыцца жыццю на працы і ў офісе, замест таго, каб чэзнаць паміж пральнай машынай і лядоўняй. Права не любіць дзень пры дні гатаваць, падаваць ды дзяцей забаўляць. Гэта права мамы на працу і стварэнню адмысловых умоў для таго, каб мама магла працаваць. Частка гэтых умоў гэта тое, што тата ідзе на роўных правах у дэкрэтны адпачынак разам з мамай. Гэта таксама вельмі важнае права татаў, з-за чаго часта ў нашым жыцці пачынаецца катастрофа ў мужчын, калі яшчэ з хлопчыка, з узросту маленькага хлопчыку кажуць, што ён мусіць быць супергероем, мусіць зарабляць, заўсёды прыносіць, утрымліваць сям'ю і гэтак далей. Калі гэтага не адбываецца па розных прычынах, можа здарацца вельмі непрыемныя і сумныя рэчы. Таму гэта заўсёды трэба памятаць, што мы ўсе людзі і права мець праблемы на працы, праблемы з грашыма і нават праблемы са здароўем і прагаворваць гэта. Мамы маюць права не быць самымі маладымі, найпрыгажэйшымі ў свеце, не апранацца паводле апошняй моды і не лічыцца разам з тым бабулькамі. І гэтак далей. Маюць права выглядаць так, як яны лічаць патрэбнымі.
Таты маюць права лічыцца татамі, нават калі яны не жывуць з мамамі сваіх дзяцей, нават калі яны некуды зніклі ці з'ехалі ў камандзіроўку. І вядома, нават калі яны памерлі ці прапалі без вестак. Гэта вельмі важнае права мамаў змяняць сваё жыццё і мяняць асужэнца, калі з ім немагчыма быць шчаслівай. А ў выпадку разводу права бавіць 50% свайго жыцця без дзяцей, застаючыся пры гэта мамай на 100%. У жыцці, на жаль, у нас здараецца па-рознаму, але часцей за ўсё мама застаецца з дзеткамі і бавіць з імі 100% часу, калі тата можа сабе дазволіць паводзіць сябе інакш. І прытым юрыдычна у нас гэта пакуль мамы не абароненыя ад гэтага. Права размеркавання нейкіх нашых хатніх абавязкаў ці нашых роляў у сям'і. Таты маюць права прышываць гузікі, прасаваць, гатаваць ежу, выносіць смецце, загружаць пральную машыну, вымаць посуд з пасудамыйкі і люляць сваё хворае дзіця. Гэтаксама як таты маюць права купляць сабе новае адзенне, любіць шопінг і займацца спортам, але з іншага боку таксама яны могуць займацца спортам у брыдкіх трэніках і красоўках 100гадовай даўніны. Гэта самае важнае права з гэтых кніг. Усе мамы, на мой погляд, тое, што мы заўжды мусім памятаць, усе мамы маюць права быць свабоднымі, як усе людзі, і жыць сваім жыццём незалежна ад сваіх сацыяльных роляў. Дачок, сясцёр, жанчын, жонак, цётак ці бабуляў. Дзякуй за ўвагу. Калі ёсць нейкія пытанні, гэтыя кнігі выйшлі толькі ў пачатку гэтага года, і папярэдні спікер, які тут выступала, Тацяна Славінская, яна таксама з'яўляецца дырэктаркай кніжнай крамы, магчыма, хто ведае, сундучок дзецкіх кніг. І гэтыя кнігі пакуль у Менску можна набыць у 2 месцах, у Акадэмкнізе і у Тацяны. У кнізе сундучок дзецкіх кніг, і да 1 сакавіка у нас там нават ёсць такая акцыя, мы там прадаем камплектам гэтыя кнігі, таму калі каму цікава, то можна проста ў інтэрнэце паглядзець. Ці калі ёсць нейкія пытанні, то таксама можна падысці, паглядзець кнігі іншыя, і калі ёсць пытанні нейкія.